Мець асобнае жыллё і быць у ім паўнапраўным гаспадаром жадае кожны. Пастаянна будуюцца новыя дамы для тых, хто стаіць на чарзе на паляпшэнне жыллёвых умоў і тых, хто аддае перавагу долеваму будаўніцтву. Як ідзе пастаноўка на ўлік жадаючых і якія кватэры на сённяшні дзень прапануе рынок нерухомасці? Глядзіце ў нашым наступным сюжэце. У Шклоўскім раёне назіраецца вялікі попыт на набыццё жылля. Долевае дзяржаўнае будаўніцтва ў цяперашні час вядзецца раўназначна. У галіне дзяржаўнага будаўніцтва на дадзены момант прадстаўлены 40-кватэрны жылы дом па вуліцы Інтэрнацыянальнай, які плануецца здаць у канцы гэтага года. У долевом будаўніцтве жылы дом па вуліцы Энтузиастаў. В настоящее время в Шкловском райисполкоме состоит на учете нуждающихся 933 человека. А как можно ставить на учет? Какие условия? Значит, порядок постановки на учет следующий. Гражданин должен обратиться в службу «Одно окно» Шкловского райисполкома, кабинет 109, и предоставить паспорт. Значит, если гражданин семейный, то еще нужно предоставить свидетельство о заключении брака. Далее служба «Одно окно» рассматривает документы в течение месяца и принимает решение о постановке гражданина на учет нуждающихся. У выпадку долевага будаўніцтва арганізацыя забудоўшчык прыцягвае сродкі дольшчыкаў для будаўніцтва жылля. Тады чалавек, які хоча пабудаваць кватэру, можа ўзяць растэрміноўку. В настоящее время имеется возможность приобрести квартиры, в наличии имеются только трехкомнатные, с рассрочкой до 5 лет физическим лицам и до 3 лет юридическим. То есть при первоначальном взносе 30% остальная сумма разбрасывается равными долями на 5 лет. Как можно получить эту рассрочку? Любой желающий, независимо от того, состоит на очереди или нет, подходит к нам и оформляем. То нужно обратиться в ВУКС. Какие документы можно предъявить? Заявление нужно писать? К нам обращайтесь, мы все расскажем, все подскажем. Там только различие, если состоит на очереди нуждающийся, там немножко дешевле. Если нет, то просто чуть дороже. Для будаўніцтва жылля кожны жадаючы можа ўзяць крэдыт. Некаторыя грамадзяне могуць разлічваць на льготны крэдыт, астатнія на крэдыт на будаўніцтва за кошт ресурсаў банка. Беларусьбанком предоставляются кредиты на покупку и строительство жилых помещений за счет ресурсов Беларусьбанка сроком до 15 лет под 21% годовых. Кредитуется 75% стоимости строительства покупки жилья. Сумма кредита определяется в пределах платежеспособности кредитополучателя. Если дохода кредитополучателя не хватает, то в совокупный доход к нему может быть включена заработная плата родственников. Туда входят муж, жена, брат, сестра, мать, отец. Акрамя дзяржаўнага і долевага будаўніцтва маюцца іншыя магчымасці атрымання жылля. У гэтым годзе грамадзяне атрымалі 8 камерцыйных жылых памяшканняў, 2 сацыяльных і 10 сем'яў жылыя памяшкання ў інтэрнатах.